Прывітанне, сябры! З вами добры канал, проект «Гісторыя без межаў» і я, Лявон Казакоў. Сёння вас чакае працяг нашай вандроўкі па вёсцы Гарадзішча, якая знаходзіцца літаральна ў некалькіх кіламетрах ад Мінска. Менавіта тут знаходзіцца старажытнае замчышча, якое вельмі з вялікай доляй верагоднасці і з'яўляецца тым месцам, з якога і пачыналася гісторыя беларускай сталіцы. Зрэшты, пра тое, адкуль жа і чаму з'явілася падобнае меркаванне і якія незвычайныя артэфакты знаходзяцца ў экспазіцыі мясцовай сядзібы музея Стары Менск, вы можаце даведацца, паглядзеўшы справаздачу з першай часткі нашай вандроўкі. Ну а сёння мы прыгадаем больш познія часы з гісторыі гэтага населенага пункта. У прыватнасці вы даведаецеся пра гісторыю шляхецкага рода Пішчалаў, які валодаў Гарадзішчам з канца 16 стагоддзя, пра найбольш вядомага яго прадстаўніка Рудольфа Пішчалу і гісторыю пабудовы так званага Пішчалаўскага замка, у наш час больш вядомага як турма Валадарка. Ну а таксама прыгадаем і містычны бок мінскай гісторыі, непарыўна звязаны з гэтым будынкам. Пра ўсё гэта ды не толькі у бліжэйшыя некалькі хвілін. Заставайцеся разам з намі. Напрыканцы 11 стагоддзя жыццё на гэтым месцы сцішылася. Верагодна, большая частка жыхароў Гарадзішча перабралася на новае месца ля ракі Нямігі. Але нельга сказаць, што на гэтым гісторыя Гарадзішча на Менцы скончылася. Людзі працягвалі тут жыць, хіба што маштабы паселішча зменшыліся. У 16 стагоддзі Гарадзішча ўжо мела статус мястэчка і належала прадстаўнікам старога беларускага шляхецкага рода Пішчалаў. Яны вялі свой радавод ад князяў Крошынскіх, якія ў сваю чаргу паходзілі ад самога вялікага князя літоўскага Едыміна. У 1598 годзе кароль Жігімонт Ваза выдаў грамату, у якой Івану Пішчале дазвалялася праводзіць кірмашы ў Гарадзішчы. Так што на той час гэта ўжо не была шараговая вёска. Некалькі гадоў таму на гэтым самым месцы пад зямлёю была знойдзеная крыпта з пахаваннямі колішніх уладальнікаў Гарадзішча Рудольфа і Сафіі Пішчалаў. Яны жылі ў 19 стагоддзі. Рудольф Пішчала доўгі час рабіў мінскую кар'еру чыноўніка, даслужыўся ажно да сапраўднага стацкага дарадцы. Але ў 1863 годзе яго раптоўна звольнілі па сакрэтным загадзе самога віленскага генерал-губернатара Мураўёва, прычым нават без права на пенсію. Гледзячы па тым, як Пішчала спрабаваў у прашэннях да высокага начальства падкрэсліць сваю лаяльнасць імператару і вернападданасць, чыноўніка абвінавацілі ў падтрымцы паўстанцаў Каліноўска. Хаця прамых доказаў гэтаму няма. Зрэшты, галоўным помнікам, што пакінуў пасля сябе Рудольф Пішчала для Мінска, стаў гарадскі адстрог альбо так званы Пішчалаўскі замак. Гэта адзін з нешматлікіх дайшоўшых да нас помнікаў мінскай архітэктуры 19 стагоддзя. Ён быў пабудаваны ў 1825 годзе. Уласна, Рудольф Пішчала да праекту гэтага будынка мае дастаткова ўскоснае дачыненне. Кажучы сучаснай мовай, ён 1821 годзе выйграў тэндэр на яго будаўніцтва і наняў архітэктараў Міхаіла Чахоўскага і Казіміра Хрышчановіча, якія, уласна, і спраектыравалі астрог, у архітэктуры якога можна адшукаць і элементы готыкі, і элементы класіцызма, ды яшчэ шмат чаго цікавага. Праўда, Пішчалаўскі замак адносіцца да катэгорыі тых гістарычных помнікаў, знаёміцца з унутранымі інтэр'ерамі которых я б нікому не раіў. Ён дагэтуль выкарыстоўваецца па сваім першапачатковым прызначэнні, і ў наш час у ім знаходзіцца следчы ізалятар нумар 1, які больш вядомы ў народзе як Валадарка. Дарэчы, астрог атрымаўся надзіва надзейны. За ўсю гісторыю яго існавання было толькі некалькі спробаў уцёкаў. Поспехам скончылася толькі адна з іх. Паспяхова ўцёк з Пішчалаўскага замку ніхто іншы, як Фелікс Дзяржынскі.
Дарэчы, Пешчанаўскі замак з'яўляецца знакавай кропкай і на своеасаблівай карце Мінска паранармальнага. Больш за 100 гадоў па горадзе ходзяць легенды пра існаванне ў гэтым будынку прывіда. Прычым цалкам рэальнай гістарычнай асобы. Нават адна з вуліц у цэнтры Мінска названая яго прозвішчам. Гэта эсэр Іван Пуліхаў. 14 студзеня 1906 года ён здзейсніў замах на мінскага губернатара Курнава, каб тым самым адпомсціць яму за расстрэл рабочага мітынга 18 кастрычніка 1905 года. Дарэчы, па некаторых звестках, падрыхтоўка гэтага тэракту вялася на грошы аднаго яшчэ вельмі вядомага ў тагачасным Мінску чалавека, уладальніка лошадскай сядзібы Яўстаха Любанскага, які спачуваў рэвалюцыянерам. Але да гэтай вельмі цікавай асобы мы яшчэ звернемся ў адным з наступных выпускаў праекта «Гісторыя без межаў». З іншага боку, ёсць версія, што тэракт гэты быў правакацыяй царскай ахранкі, якая кантралявала кожны крок эсэра. Малаверагодна, што калісьці мы дазнаемся ўсю праўду пра гэтае здарэнне. Што ж датычыцца выніку замаху на жыццё губернатара Курнава, то, нягледзячы на яго скрупулёзную падрыхтоўку, нешта ў выніку пайшло не так. Бомба не выбухнула, і Пуліхава арыштавалі. Царскія ўлады былі проста раз'юшаныя. Пасля кароткага судовага працэсу Пуліхава павесілі ў Пешчанаўскім замку, і некалькі дзён не здымалі цела, каб запалохаць яго аднадумцаў. Гэта ахапіла, каб у турме неўзабаве з'явіўся прывід Пуліхава. Мяркуецца, што блукае ён там да сённяшняга часу, грыміць ланцугамі і зрэдку запальвае свечку ў адной з вежаў замку. Прынамсі гэтак кажуць мінскія легенды. Вось такі атрымаўся нечаканы і містычны фінал нашай сённяшняй вандроўкі па гарадзішчы. Увогуле, гэтае месца хавае яшчэ безліч цікавостак, і пазнаёміцца з імі вы зможаце, калі наведаеце сядзібу-музей «Стары Менск». Больш падрабязную інфармацыю пра яе вы зможаце атрымаць на сайце starymensk.by. Ну а сёння надышоў час развітвацца. З вами быў Лявон Казакоў і праект «Гісторыя без межаў» на добрым канале. Калі вам спадабалася гэтае відэа, цісніце лайк. Ну а калі вы хочаце і далей сачыць за нашымі падарожжамі па беларускім краі, падпісвайцеся на наш канал. Наперадзе вас чакае яшчэ шмат цікавых і захапляючых відэа. Прынамсі, мы пастараемся іх такімі зрабіць. А пакуль да наступных сустрэчаў.